передачи, которую вот мы ведем, она уже в Беларуси редко повторяется, вот как по кругу, и никак не закончится. Опоздавшая нация. Она просто опоздавшая или самая опоздавшая? Давайте сформулируем национальную идею, и будем мы вот такие прыгожие с национальной идеей. И она уже как бы есть. То, какой ты есть, ты уже прекрасен. Идея X на Еврорадио. Вітаю усіх слухачоў Еўрарадыё. У ефіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», якую па традыцыі вядзем мы Максім Гарунов і Змітер Лукашук. У нашай праграме з дапамогай выбітных і выкшталцоных гасцей мы працягваем шукаць, намацваць, фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні госць – доктарка філасофіі, выкладчыца Карлава універсітэта ў Празе, экспертка Еўрапейскай камісіі па навуцы і інавацыях Алена Маркава. Добры дзень, спадарыня Алена. Добрый день. Спадарыня Алена, давайте я пачну, можа быць, з такога не вельмі, звыклага пытання, ці, можа быць, не зусім па тэме, тым не менш. Шмат хто нам задае такое пытанне. Маўляў, вот вы размаўляеце, пашукаеце беларускую нацыянальную ідэю, ідэю для беларусаў. Але вот зараз, у часы глабалізацыі, калі усе нацыі, можа быць, там аб'ядноўваюцца, пра якую нацыянальную ідэю можна казаць? Маўляў, вот скажыце нам, якая нацыянальная ідэя у Празе, там у чэхаў, у галандцаў, у немцаў? Вот вы жывіце ў Чэхіі. Ці ёсць у чэхаў нацыянальная ідэя? Дзякуй за пытанне. Ведаеце, я лічу, што вельмі такое цікавае пытанне. Я лічу, што вось, калі б я запыталася, напрыклад, тых студэнтаў сваіх, яны б вельмі здзівіліся. То бок, напрыклад, у чэхаў у іх не паўстае такога пытання увогуле. Вось, а тое, што вось мы пытаемся і там мацаем, напрыклад, і пытаемся там субяседніку іншых. Это увогуле вельмі цікава, то бок, нічога не стае, напэўна, што вось такая пастаноўка увогуле ёсць, існуе. То есть атрымліваецца такі варыянт. Альбо вот чэхам, да прыкладу, нацыянальная ідэя не патрэбная, а беларусам патрэбная. Альбо чэхаў ўжо нема патрэбы, а беларусам вот как раз такі... Так, я напэўна пагаджуся, што ім ўжо напэўна не патрэбна, таму яны можа і нават і не думаюць аб гэтым. А мы вось пытаемся, то бок это можа сведчыць аб тым, што напэўна патрэбна, напэўна існуе такая патрэба, што вось... І зараз таксама размаўляем аб гэтым, як бы прыярытэтна з першага пытання. Але існуе такая патрэба ў беларусаў у адрозненні ад тых жа чэхаў. Чаму? Таму што беларусы не сфармаваліся як нацыя? Ці ўсё ж такі, вот у чым прычына? Я лічу, што прычына ў папярэдній русіфікацыі. То бок, это наша беларускасць, якая пачыналася ў 20-е гады і вельмі інтэнсіўна падтрымлівалася. Яна потым вымалася паступнай русіфікацыі, вельмі інтэнсіўнай. І зараз мы опынуліся ў такой сітуацыі, што тая хваля 90-х, а вось яна была недастатковай, і мы зараз таксама вяртаемся к русіфікацыі і вось думаем, так што это беларускасці трэба нам увогуле ці увогуле, што это там такое. Вось так лічу. Атрымліваецца, вот выдік, выснову можна зрабіць такую з вашых слоў, што ўсё ж такі беларуская нацыя яшчэ фармуецца, і таму у яе ёсць патрэба ў нацыянальнай ідэі. Але як можна сфармуляваць нацыянальную ідэю для тых, хто яшчэ не сфарміраваўся як нацыя? Ой, это вельмі неяк цяжка. Не ведаю, а... Я лічу, што сфармавалася ці не сфармавалася. Я б так, можа, увогуле і не ставіла гэта пытанне, то бок такое там беларусы там сфармаваліся ці не. Так, безумоўна, так. Але проста так скажу, што яшчэ ёсць шмат чаго паляпшаць. У тым сэнсе, што, напрыклад, у тым ліку і, напрыклад, прасоўваць мову беларускую. У мяне вопрос такой. В твоей книге «Шлях до советской нации»
написан, ну, там, с 24 по 29 год, я ее прочитал, и там получается так, что, в общем, вот эта вот передача, которую вот мы ведем, она уже в Беларуси редко повторяется, вот как по кругу, и никак не закончится. То есть, по идее, если бы все получилось у беларусов к 35-му году, да, там, к 36-му, ну, вот, если бы не было бы этой ужасной ночи поэтов, вот, то, в общем, эта передача, она бы, ну, сама необходимость в ней, все эти вопросы, они бы исчезли, ну, уже тогда, лет 70-80 назад. Проблема в том, что эта передача, она по кругу двигается. Одно и то же. Вот я тут рылся в архив, оказывается, в 2006 году была примерно такая же, не передача, а прям книга такая выходила, причем люди занимались примерно тем же самым, опрашивали белорусов. Вот с твоей точки зрения, это вот так какая-то уникальность белорусов, да, вот они вроде как вот уже и обратно, вот они вот... Уникальность у тым, что лічу, ну, не пашанцавала просто, вось. Ну, так, у гэтым сэнсе такая, ну, не вельмі добрая уникальность, бо можна было вось і лепшую такую уникальность, калі там все это там больш добра складывается, але ну так, вось, я згодна. Не пашанцавала, не пашанцавала, але што маецца на ўвазе пад не пашанцавала? Там, скажам, вот 18-ты год стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Калі б потым не знікла, не была знішчаная БНР, то магчыма б, ну, бацькі-заснавальнікі БНР змаглі б сфармуляваць нацыянальную ідэю. Ці, скажам, ужо ёсць Беларуская Савецкая Рэспубліка. Калі б не была знішчаная эліта 37-39 годах, то магчыма б яна сфармулявала гэтую ідэю. Але вось так вот, то нейкія расстрэлы, то нейкія захопы, менавіта гэта перашкаджае дафармуляваць. Я маю на ўвазе, ну, так, это просто сукупнасць гэтых фактараў, што вось існаванне БНР было не мела працягу, так скажам, і што потым так наступіла вось хваля тых рэпрэсій адкату ў канцы 20-х гадоў, пачатку 30-х, ну і потым нарэшце. І так вось вынішчалася мова планамерна і нацыянальныя эліты. Канешна, вось у гэтым сэнсе так. На вашу думку, ну, такое два ў адным пытанне, хто мусіць ўсё ж такі сфармуляваць нацыянальную ідэю і ці трэба гэта ідэя шараговаму беларусу? Нацыянальную ідэю. Ну, нацыянальную ідэю, ведаеце, што такое нацыянальная ідэя? Са сваёй пазіцыі, вось такого там гісторыка, навукоўца, не ведаю, доктара філасофіі. Ну, я ведаю, што нацыянальныя ідэі, напрыклад, яны фармуюцца у натле, напрыклад, гісторыі, калі ўзнікае, напрыклад, канцэпцыя аб нашым вось мінулым, мінушчыне, напрыклад, ці гераічныя, так? І вось эта, ну, канцэпцыя як бы прасоўваецца і становіцца проста часткай, ну, паветра, і потым мы нават не пытаемся, напрыклад, што гэта нацыянальнае, мы проста ў ёй жывём. Ну, так, я лічу, што нацыянальную ідэю павінны сфармаваць эліты. А што павінна быць, ну, от вы сказалі пра гісторыю, а што апроч, скажам, гісторыі нашай там спадчыны, яшчэ павінна быць закладзена ў падмурак гэтай нацыянальнай ідэі? Я думаю, што мова, безумоўна, тое, што вось нас робіць унікальнымі як нацыю. Таму вось я лічу, што гэта асноўныя складнікі мовы і гісторыя. Мова і гісторыя. Так. Атрымліваецца, што фармуляваць нацыянальную ідэю абавязкова трэба на беларускай мове. Ох. ну, калі нацыянальную, то да, на нацыянальнай, лагічна, мове.
Але ж мы хочам, каб гэтая нацыянальная ідэя была ўспрынята ўсімі беларусамі, ну ці большасцю іх. А на жаль, так склалася, як вы ўжо адзначылі, вот гэтая русіфікацыя прывяла да таго, што большасць беларусаў размаўляе на расійскай мове, і на расійскай мове нешта данесці ім было будзе прасцей, лягчэй і не будзе выклікаць нейкага там супраціву. Вот калі па-беларуску, то я гэта не прыму, хоць гэта і прыгожа. Угу. Можа быць кампраміс? Можа быць і кампраміс. Вось што заўгодна, ну насамрэч я просто так не ставіла пытанне, ну не ведаю, на дзвюх мовах, так на дзвюх мовах, але канешне, вось это быў такі ідэальны, ну, ідэальнае становішча, вось такі свет платонскіх ідэяў, то, ну, канешне, было б лепш, калі б это была мова беларуская нацыянальная. Але, ну, канешне, мы жывём у рэспубліцы, дзе дзве мовы, і руская мова больш укаранена, ці укаранілася, і, канешне, вось трэба не забывацца аб гэтым просто. Вот тут недавно листал книгу о славянских националистах в 1848 году «Весна народов». Вот появляется славянский национализм, и у всех славянских националистов примерно одна проблема. Они все, когда они собираются, они все говорят по-немецки. По-славянски они говорить не могут. Ну, не получается, либо они стесняются. Не помню, один из них там писал о том, что вот он закончил, он словенец, он закончил гимназию в небольшом славянском городе, но за все время своего проживания в этом маленьком славянском городе он ни разу не слышал славянского языка. Славянский язык — это язык, на котором с ним говорила, ну, может быть, бабушка. 1848 год. Сейчас в Словении все говорят на славянском, и даже немцы, которые там остались, тоже говорят на славянском. Вот в начале передачи ты сказала о том, что вот Беларусь, она вот уже 100 лет, вот вроде как родится эта белорусская идея или не родится. Вот мне кажется, что вот Беларусь очень похожа на словенцев, только в 1848 года. Они вот тоже вот никак не могут понять, нам на каком языке говорить, на немецком или на славянском. Они начинают печатать газету, и им, в общем, стыдно писать статьи на славянском языке в защиту славянского языка. Так, и поэтому они писали на немецком. И вот не кажется ли, что, в общем, Беларусь в этом смысле, она не просто застряла вот в 20-х годах, она если вообще по общеевропейским меркам, она застряла вообще где-то во второй половине 19 века, вот, при імператорах еще. Вот только-только Наполеон отошел. И... А не, ну, напевно, я б так не поравновала, бо... каждая як бы сітуацыя на унікальная, і не, я не лічу, што мы там недзе у, як ты казаў, сярэдзіне нацыянальнага вопроса. Вот мне пра нацыянальна, ну так, але ж у славенцаў да гэтага, ну калі ж параўноўваць, не было тое, чаго было ў нас. Вось, ну так, можа, нейкія рысы падобныя ёсць, ну таму што некаторыя там абараняюць беларускую мову на рускай мове. Угу. Натуральна. Ну, не ведаю, можа, аб этом сказаў бы лепш вось мой прафесар, мой вядучы, які мой настаўнік, прафесар Грох, які займаўся ўсё жыццё кампаратыўным параўнаннем нацый, малых, так называемых малых нацый. Угу. Ну, не ведаю, это, напэўна, к навукоўцам больш такое так, пытанне. А Грох, чаго он гаварыў пра беларусаў? Ну, Грох казаў, што это апаздаўшая нацыя, то бок... Она просто апаздаўшая или самая апаздаўшая? Не. Есть кто еще? Есть нацыі, которые апаздалі еще больше, чем беларусы? Не, нема. Усе у адным, як бы... куча сидять там разом, там и словаки, и белорусы. А, то есть белорусы — это как словаки, а еще кто? Ох, кто там еще есть? Все. Не, там еще есть опоздавшие, так называемые опоздавшие нации.
бо ну вельмі такі тэрмін ну А вы расшыфруйце яго, да, спазніліся, спазніўшыяся нацыі да чаго, ці куды, ці з чым, вот. А это просто навуковая такая тэрміналогія, якая вось прынята зараз. Ёсць там, напрыклад, інтэграваны тып развіцця нацыянальнага руху, ёсць апаздаўшы ці запознены, вось некаторыя пераклады кажуць запознены. Ёсць дэзінтэграваны ці там, напрыклад, рэвалюцыйны, балканскі. Это просто ўсё залежыць ад храналогіі развіцця гэтага руху. Інтэграваны гэта значыць пачынаецца ён разам з гэтымі гістарычнымі такімі вельмі такімі моцнымі фактарамі, напрыклад, Венская рэвалюцыя. Вось яны там разам ідуць, інтэграваныя ў гісторыю. Запознены. Просто ён пачынаецца ўжо пасля канстытуцыйных змен, напрыклад, пасля лютаўскай рэвалюцыі, пасля Венскай рэвалюцыі. Вось у гэтым і сэнс. Ну, то бок, можа, не вельмі такая удачная тэрміналогія, але это просто значыць, што расцягнуўся. Ещё адно не вельмі прыемна. Не вельмі прыемна, так. А просто дзеля цікавасці, а вот калі запозненыя ёсць, а ёсць такія, як это правильно сказаць, прыспешаныя, так, фальстарт зрабіўшыя нацыі? Нема. Нема. А вот самая первая нацыя в Европе, это кто? Раньше всех. Ну, зараз я скажу Чехія, а потом мои там студенты, ці може там навуковцы скажуть, не, Маркова неправильно сказала. Ну, Чехі, напевно, яны пачалі одні з перших, ось, національне адраджэння. То есть сначала первыми начали Чехі, то есть дверь открыли Чехі, а закроют Беларус. Ну, если закроют. Можно. И выключить светло. Да, да. То есть, как бы, вот есть комната, из которой выходят славянские там страны, ну, и балтские страны, которые вот опоздали. Ну, так, вот первые выбежали Чехии, а последние вот белорусы, но они как бы никак не могут выйти. Ну, так, можно такое сказать, так. Это доброе такое поравнание. Так, еще сказали про дезинтегрированные нации. Это какие? Это вельмі цікавы выпадак, якім можна, напрыклад, ну, зараз па меншай меры, напрыклад, высветліць, чаму вось гэтыя нацыяналізмы там баскійскія, напрыклад, ці напрыклад, вось рэферэндум у Шатландіі, яны не атрымаліся. Mm-hmm. Не атрымалі яны там, ну, дзяржаўнасці вось. Ну, паводле гэтай тэорыі, дэзінтэграваны тып, ён пачынаецца ўжо тады, калі усе супярэчнасці былі вырашаны. А што значыць супярэчнасці? Супярэчнасці гэта калі, напрыклад, лідары нацыянальныя, патрыёты, яны агітуюць за каштоўнасці грамадскія, напрыклад, там роўныя правы для жанчын, але ў нацыянальным строі. То бок, яны кажуць, мы самыя прагрэсіўныя, вось, напрыклад, выбірайце нас, і мы даб'ёмся таго, каб для чэшскай нацыі было там больш там дэмакратычныя там сацыяльныя ліфты. Гэта яны выкладаюць як нацыянальнае дасягненне. А вось, ну, а насамрэч это просто ліберальны шлях просто для дэмакратычнай грамадскасці, для дзяржаўнай, да, грамадскага грамадскага общества, так, да, гражданскага общества, супольнасці, да. І гэта мы маем на ўвазі 19-е стагоддзе. І, напрыклад, такая сітуацыя, што вось па тым, як прыйшлі Габсбургі пасля бітвы на Белай гары, у 17-м стагоддзі ўся чэшская шляхта яна была выбіта або эмігравала. І Габсбургі, ну, натуральна, прывялі з сабою каралеўства чэшскае лаяльныя сем'і шляхціцкі і раздалі ім усю гэтую зямлю. Таму лаяльныя нямецкія? Ну, натуральна. Якія падтрымлівалі Габсбургаў у барацьбе з чэшскімі шляхтамі?
саслов'ям, як сказати, шляхтай. Натуральна, што ў 19 стагоддзі шляхта не чэшская, а нямецкая. І ўзнікае такая супярэчнасць, калі селянін чэшскі, а памешчык, ці як гэта сказаць, ён немец. І, канешне, 19 стагоддзе гэта стагоддзе такіх ператрубацый, там вырашаецца, як будзем прадаваць зямлю ці не прадаваць, там будзе, у чэхаў не было прыгона, але была эканамічная залежнасць. Будзем там паслабляць эканамічную залежнасць, не будзем паслабляць. І гэты самы момант, то бок, это такія, ну, нармалёвыя, аб'ектыўныя працэсы, 19 стагоддзе, это мяняецца ўсё, это і строй. І тут прыходзіць нацыянальны лідар чэшскі і кажа, ну, ведаеш, это не таму, што там аб'ектыўныя змяненні, ператрубацыі, таму, што зараз ось у парламенце вырашаецца пытанне, будзем зямлю прадаваць, і будзе лепей, але таму, што гэта немец. Это немец, а ты чэх. А ідзі за мной і падтрымай наша вось нацыянальная ідэі. І мы зробім так, каб лепей было менш там прыгона, менш эканамічнай залежнасці. Гэта называецца эканамічная і сацыяльная супярэчнасць. Угу. Навуковы тэрмін. Дык вось, калі мы вернемся к нашым баранам, дэзінтэграваная нацыянальны рух. Яны пачынаюць вось у гэтую агітацыю, калі ўжо гэтай супярэчнасці яны вырашаны, напрыклад, канстытуцыяй, там працоўным, напрыклад, зборнікам законаў. То бок я зараз не магу сказаць, у мяне праблемы з працалаўкаваннем ці з маім працадаўцам, таму што ён немец. Ну так добра, так ідзі там у суд і ўсё гэта будзе вырашана цывілізаваным нейкім, ну, больш-менш шляхам. То бок няма вось гэтай эканамічнай супярэчнасці на нацыянальным тле, якую можна вось так вось развіваць і выкарыстоўваць у нацыянальным інтарэсе. І, ну, вось, напрыклад, Грох кажуць, што дэзінтэграваныя там рухі, напрыклад, каталанцы, яны заўсёды будуць, вось, заўсёды яны не атрымаюць ніколі вось дзяржаўнасці, не высвабадзяцца, таму што няма эканамічных вось супярэчнасцяў, якія можна вось так у нацыянальным сэнсе вентылаваць. Вось. Ну, не ведаеце, я... Очень похожа на Беларусь. Беларусь — это дезинтегрированная нация или опоздавшая нация? Опоздавшая. И дезинтегрованная. Так, я калі яшчэ так трошку сарказма добавіць, вось Грох, напрыклад, ён вельмі такі навуковец, які вельмі любіць там сарказм там выкарыстоўваць. Ён кажа, што дэзінтэграваны рух, ён заўсёды там вось каталанцы ці там баскі ці яшчэ заўсёды застаецца на ўзроўні такіх фрустрыраваных інтэлектуалаў, якія выдумваюць там нацыянальную ідэю, але не могуць падняць вось гэтыя масы. Ну вось. Я, калі вы не супраць, вярнуся да самой фармулёўкі ці сэнсу вось гэтага тэрміну «нацыянальная ідэя». Ўсё ж такі, вот, на ваш погляд, нацыянальная ідэя – гэта пытанне пошуку яе ўвогуле, гэта пытанне больш філасофскае ці практычнае? Ось, ну, вот, давайте сфармулюем нацыянальную ідэю, і будзем мы вот такія прыгожыя з нацыянальнай ідэі. Ці, наадварот, калі мы сфармулюем нацыянальную ідэю, то гэта, можа быць, дасць штуршок, каб нацыя рухалася наперад, каб мы там нейкія здабыткі рабілі, каб мы жылі лепш. Каб у нас, я не ведаю, там хлеб быў дзешавейшы і гарэлка была танная. А што вось Максім думаеце па гэтаму поваду? Я... Так. Ну. Ага, нечаканочка, да? Давай, ты ж тоже философом себе называешь. Вот расскажи нам. Философский ли это вопрос? Ну, вот как Удой считает, что философский. Да, натурально философский. Вопрос о нации — это вопрос о том, есть я или нет. Ну, ты как бы если по Акудовичу. Да, ну вот я существую или я не существую. Добре, я по-іншому скажу. От нам треба шукати національну ідею з філософського чинника чи з практичного? А я не бачу різниці між філософським і практичним.
Ну, и то, и как бы, если... Оно все, все, все вместе. Ну, вот просто, вот это самое. Вот сидите, посадим тут вот шарагового белоруса, там вот дядю Васю Звездки, и он скажет, а на во что мне эта национальная идея? Вот скажи ему, вот скажите и вы. На во что ему национальная идея? Я повторю, Лукашенко по 500. Ну, то есть вот вам и национальная идея, да, вот по 500. Ну, ты хочешь по 500, размовляй по-белоруску. Ну, так. Алена, ну, вы, конечно, так вот вельми так ловко перекинули на Максима, але вот до вас все ж таки. Я лічу, что... Вот дядю Васю, что вы скажете? Дядя Вася не повинен увогуле пытаться. Ён повинен, например, прийти в школу, и там ён, например, его дети, например, и коли ён там, ну, не ведаю, вучился ж, напевно, отчинить вот в учебник на белорусской мове, по гісторыі і прачытаць гэта і ў беларускамоўным класе вось не ведаю вывучыць там гісторыю, дзе это будзе напісана. А навошта ён... гэта трэба? Ну як гэта трэба? Мы ж не пытаемся, што гэта там трэба ці не трэба, гэта там такі як бы надбудова, так? Але я лічу, што нацыянальная ідэя павінна быць у самым вось грунте, каб чалавек усё это успрымаў, і ён нават не задумываўся, што ён просто ведаў, што вось мы такія, і там, ну, на, як это сказаць, на астатачным уровні, але каб это ўжо пачыналася ўсё з самых, ну, не ведаю, асноў у школе, то бок вось такім чынам, калі просто потым не ўзнікае пытання нацыянальнай ідэі, яна ўжо як бы ёсць. Такім чынам, гэта не павінна выглядаць так, што мы прыходзім там і кажам, дядя Вася, на табе нацыянальную ідэю, ідзі з ёй далей па жыцці. А яна павінна быць неяк закладзена ў мозг яшчэ са школьных часоў, з падручнікаў і па гісторыі. Натуральна, я лічу, што это не трэба так, каб это было штучна, вось там, вось табе нацыянальная ідэя. Але вось это... Ужо павінна ўжо з самага, ну, пачатку як бы, ну, закладвацца, ну, не ведаю, як вось такі мой меркаванне. Вось можа потом і не ўзнікне такого пытання, вось што это на самом деле, ён уласна кажучы. Я б дабавіў тут ещё і Закудовіча. Тут недавно была замечательный документальный фильм, по-моему, Гардин его снимали по-моему, это была Ямайка, могу ошибаться. И там есть такая практика, когда люди приходят к доктору и просят отбелить ему кожу. Ему не нравится, что у него темная кожа. И он хочет, чтобы его отбелили. Денег у него особо нет, поэтому он это делает очень белизной практически. Ну, вот какими-то очень сильными какими-то вот веществами. И люди страдают, они решаются на эту боль, и кожа, в самом деле, осветляется. Ну, то есть не становится совсем белой, но сильно осветляется. И даже и там есть куча проблем из этого со здоровьем. Да? И вот, на мой взгляд, вот то, что белорусы делают с собой, когда они пытаются быть русскими, да, ну, то есть быть не собой, да, это тоже какая-то очень тяжелая... То есть там люди просто... У них просто кожа зудит, да, после этих операций. А здесь просто голова зудит, там, душа зудит. Ну, как бы все твое бессознательное, все твое сознательное начинает зудить. Потому что ты пытаешься влезть в чужую кожу, да, быть не собой. Ты белорус, ты здесь живешь, у вас как бы своя уникальная местная культура, там, язык, говорка, литература, кухня, ну, вот все свое. Ты вот это все отрицаешь, ты это все, ты всего этого стесняешься, как люди на Ямайке стесняются своего цвета кожи, да? Абсолютно. Тебе кажется, что люди, которые живут там в Москве, они вот надо быть такими, как они, угу. Да, и ты усваиваешь эти вот русские привычки, да, там бороду отрастить, дуги начитать, да, там это самое, вот казаки, там вот эту вот как будто какую-то шапку баранью купить, там шашку, да, там жену начать избивать, ну как будто это вот все, да, вот домострой, вот это как будто кулаком по столу бить, да, и вот ты, белорусы это прекрасно научились делать, да, то есть белорусы в Москве с трудом отличишь, да, акцент вычистят так, что вот его не останется, да, все. Ну, видно, что, в общем, потом, как бы, это, в общем, это люди, которые все это проделали над собой,
Да, вот, да, отказались от родителей, там, отказались от бабушки, там, которая на этом языке говорила, забыли это все, придумали себе какую-то другую генеалогию. Ну, это люди, в общем, невротизированные. Да, и национальная идея, она несет им здоровье. Да, она им говорит: парень, вот не надо отбеливать себя. То, какой ты есть, ты уже прекрасен. Ты уже классный. Я просто полностью положусь, то бок, я лишь что не треба робить ось кальку. И не ведаю, напевно, Максим так лепс сформулював, чем я зараз, але так, ну, в уголе як історик, я могу сказать, что есть столько шмат, чем можно гонориться, вось, нават у советской истории, так, мы ж, например, одни с першими почали, вось, Олеся Домович, например, и потом его вученица Алексеевич, вось, например, документальную прозу, якая уличвая, например, свідкаў, так, и так далее. Это просто, ну, такие вялізны поспех і прарыў вось у параўнанні, напрыклад, з іншымі краінамі. І я лічу, што так, проста трэба вось сваё развіваць і быць такімі, як мы ёсць, чым старацца там быць там, не ведаю, іншымі. Ну, у такім выпадку, калі мы кажам пра тое, што яно павінна фармулявацца ці неяк так укладацца ў галаву нацыянальная ідэя ці ўвогуле как бы адчуванне сябе беларусам з дзяцінства і са школьнай парты, трэба адпаведныя падручнікі па гісторыі, а не тое, што мы маем зараз у школах. Ну, так, натуральна пагаджуся. Потому что подручники, они ж и складывают основу там идентичности, ось якая такая самая-самая базовая. Ну, а лишь это все такое питание, напевно, ну, к тем, кто эти подручники складывает, и кто там, не ведаю, там, робить там некие, як это по-белорусски сказать, заказы на ось гэтые там падручнікі і тое, што яны павінны змяшчаць. Ну, это ўжо пытанне, напэўна, там, не ведаю, к міністэрству адукацыі, калі так скажу. Ну, калі вот браць за падмурак вот словы Максіма, то вот і піша тады, і замаўляе менавіта такія падручнікі па гісторыі Беларусі, вот гэтыя вот жыхары беларускай Ямайкі, якія хочуць асвятліць сваю скуру і стаць рускімі са знакам якасці. Так я бы ўсё гэта не сводзіла к падручнікам толькі, то бок жа праблема шырэйшая. Вось. Ну, нарэшце. З той мовай беларускай, ну, перш за ўсё, я лічу. То бок это падручнікі, это, ну, там ужо, можа, там, не ведаю, там, 5-6 пункт, можа. І што ж нам рабіць у гэтай сітуацыі? Сядзець і чакаць, вот як, скажам, Александр Федута сказаў, што вот нам, нашаму пакаленню, няма чаго наконт нацыянальнай ідэі парыцца, асабліва тым, хто паспеў прагаласаваць на рэферэндуме 91-го года, вот тыя, хто ўжо нарадзіўся пасля яго, тыя, хто ідуць за намі, яны ўжо і будуць фармуляваць. Ну, а мы тут вот, можа быць, такімі вот размовамі, праграмамі цаглінкі ў падмурах будучай нацыянальнай ідэі кладзем, але вот самі не можам і не маем патрэбы фармуляваць, ці, скажам так, не наш лёс сфармуляваць. А і калі паспрабуем? Вот вы так, зараз мы, узялі... Ужо, зараз і спрабуем ужо тым, што, напрыклад, па-беларускі размаўляем. І я б это просто, мы просто кожны робім сваю справу, і я спадзяюся, і будзем прадаўжаць вось рабіць это. То бок вось так менавіта і фармуецца вось эта справа і ідэя. І ўсё ж такі, вот у такім выпадку атрымліваецца нацыянальная ідэя. Гэта вот такое нешта глабальнае, дзе кожны робіць на гэта сваю нейкую такую часцінку, ці гэта ўсё ж такі нешта такое прыгожае, каротка сфармуляванае. Вот як мы любім з Максімам казаць, узгадваць гэты французскі лозунг «Свабода, роўнасць, братэрства». Вот, типа, вот як нацыянальная ідэя. Вот давайте вот так вот яе сфармулюем. Ці гэта немагчыма?
Ну, такое пытанне не ведаю. Мне здаецца, вось мы прыйшлі з таго, чаго мы пачыналі. Ну, по колу ідзем, як мы это любім, у нацыянальным пытанні. Слушай, так, может быть, это і есть нацыянальная ідея Беларусі? Наконец-то завершить историю национальных движений по всей Европе. Да, то есть, как бы вся Европа уже уже 200 раз переживали этот национализм, уже забыли о нем. И в принципе, можно было бы уже перевернуть страницу. Последний двоюшник, который вот опоздавший, да, с точки зрения Мирослава Гроха, сидит и все как-то не решается сдать этот экзамен, закрыть книгу и перейти уже к новой главе. То есть, да, национальная идея Беларуси, да, закончить национальное движение по всей Европе, да, вот поставить точку, да, и сдать эту книжку в архив, чтобы началось уже что-то новое. Может быть, в Европе до сих пор ничего нового-то и не началось из-за белорусов, да, из-за того, что они до сих пор как бы вот сидят в сторонке и думают, мы белорусы, или там черт не знаю, черт его знает кто. Да, ну, кто-нибудь из соседей. Ну, это, ведаешь, не вельми изнутаки, вот как-то вот мне белорусская душа не прямая, вот я спазнившаяся нация, эти запозненная нация, это так и тут. За нас вот как небыто ручный тормоз, вот за нас Европа далее рухаться, знаешь, не может. Знаешь, бывает такое, типа, ну, вот люди в дом заходят, да, и вот, как бы, ну, и последнему дверь закроет, вот как бы, вот это вот белорусская национальная идея, да, дверь закроет, ну, как бы, хватит, все, вот, и свет выключи. Не, ну, все ж таки, вот, коли верить там философским вызначэнням, то национальная идея, это там, ну, я не знаю, сэнс існавання нации, и место в сусвете, там, и еще там что-нибудь там. Ну, давай уже, вот, уже все поняли, в чем сэнс основания. Ну, где ж тут романтизм у такой идеи? Ну, не, кто последний, тому, в общем, никакого романтизма не достается, да, тому достается только вот гроховский сарказм. Хватит уже, давай быстрей, не нужно по шестому разу прокручивать Белоруссия или не белорус. Белорус. Ты ведаешь, вот чем ты, чего ты добьешься, вот зараз, коли формулюешь такую национальную идею. Мы, как партизанская нация, сыдем у нас у лясы и будете там все Европой чакать, покуль мы выйдем оттуль. Ну, и сидите в своих лесах. Знаете, как бы Европа, так, ну, ладно, и бог с ним, так, отделит границу. Вот здесь мы и заканчиваемся, а там дальше леса и партизаны. Сидите, мы вам не мешаем. И все ж таки, спадарня Алена, ці можете вы паспрабаваць вот так вот сфармуляваць нацыянальную ідэю коротко, ці все ж таки пакуль не мае сэнсу нам гэтага рабіць? Як сказаў Федута, не парцеся. Сэнс мае, але я, напэўна, не вазьму на сябе такую як бы адвеснасць. Вот, Маркава сказала, нацыянальная ідэя такая-такая. Я раблю тое, што ў маіх сілах. Я пішу пра Беларусь. Зараз выходзіць гісторыя Беларусі у Чэхіі, якая павінна вось паказаць замежнікам нашу гісторыю. І ўсё лепшае, што там ёсць. І не ведаю, я як вось даследчыца раблю ўсё, што можна, то што нельзя, для таго, каб вось наша нацыянальная ідэя развівалася. І каб нас было чутна, і ў тым ліку і за межамі нашай рэспублікі. А калі нехта, напрыклад, прысаединіцца, то будзе толькі добра, будзем разам працаваць. Ну, вот наша нацыянальная ідэя развівалася, пакуль што я зрабіў толькі выснову, што мы павінны стаяць ці абапірацца на гістарычную спадчыну, культурную спадчыну і на мову. І сыходзячы з гэтага, так, нешта вот спрабаваць кожны на сваім месцы зрабіць. Канешне, вось это проста, мне здаецца, самая вось лучшая, самая лепшая фармулёўка, што я дзе чула. Вот, дзякуй вам. Так, вось разам і вырашылі. Не чакаў, але сфармуляваў. Ну, на гэтым мы і завершым нашу сённяшнюю праграму. Я нагадаю, што нашым сённяшнім гостем была доктарка філасофіі, выкладчыца Карлава універсітэта ў Празе і эксперт Еўрапейскай камісіі па навуцы і інавацыях Алена Маркава. Максім Гарунов, Змітер Лукашук, Ідэя X.
нацыянальную ідэю, нягледзячы на тое, што я яе нібыта тут зараз і сфармуляваў, як сцвярджае спадарня Алена, мы працягваем, і я думаю, што будзем яшчэ працягваць доўга, бо ёсць шмат адмыслоўцаў, якіх таксама ёсць пра што спытаць і якім ёсць што нам сказаць. Ідэя X на Еўрарадыё.